ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоим. Інтенції этой святой мши молимся о інтенції члена оружия беззаганного зачаття Найсвятейшої Панни Марії. Дякуємо Богу за ласку молитовних груп у нашій парафії. Нехай Пан Бог їм благословляє і дякуємо за їх молитву. Молимся в інтенції члена оружия Маті Божої з утешення. Просим про заступництво Найсвятейшої Панни Марії, оздоровлення хворих і сутешальниці засмучених, для всіх хворих, які покутують фізично і духовно, потрібних ласкав для їх, щоб вони могли зрозуміти вартість свого терпіння і витривати у охвярної любові, єднаючися со Збавцем. Просим Божого благословення, заступництва Найсвятейшої Панни Марії і потрібних ласкав для Кристини Володської, Ірини Шпаковської, для Тетяни Ніканчук з нагоди дня їх народження. Просим Бога, щоб Маті Божия випросила необхідні цноти для освячення, так само здоров'я душі і тіла для Ганни Волчик. Просим Божої ласки, виздоровлення для Дмитрія, який знаходиться у шпиталі, дару Духа Святого для урачов. Божого володарства для померлих Ванди і Станіслава Дем'янка, Софії Беланович, год після смерті, Івана Жвирблі и Мария 8 месяцев после смерти. Перепросим Бога за наши грехи, чтобы мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую охвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти
святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі, Бога Отця. Амин. Молимся. Боже, добрий Отче, заховай завжди сім'ю Твоїх вірних, отуляй нас своєю опекой, бо всю надію мы складаем на небесную ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги пророка Ісаї. У год смерті короля Озії я убачив пана, який сидів на високім і узнесеним троні, а у конці ягоної шати наповняли святиню. Серафіми стояли над ним. Кожен з їх мав по 6 крилів. Яни ускликали один до одного, кажучи: «Святи, святи, святи, пан могутів». Уся земля повна хвали його, і захисталися вушаки дверей ад гэтага голасу, і дом наповнився димом. І сказав я: «Гора мне, бо я загинув, тому що я чоловік з нечистими вуснами і живу сярод людей з нечистими вуснами, а вочі мої бачили володара, пана могутів». Тады падляцеў да мяне адзін серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён узяў клешчамі, узяў з ахвярніка. Ён дакрануўся ім да вуснаў маіх і сказаў: «Вось, дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас пана, які казаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Славлю Тебе усім моїм серцем, бо почути слови вуснав моїх. Перед анёлами спяваю Тобі, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане, і славлю ім'я Твоє за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почув мяне, повеличив моц моей души. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Прославят Тебе, Пане, усе короли земли, коли почуют словы Твоих вуснав, и будут шляхи Пана опявать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Твоя правиця ратує мяне, Пан усё зробить за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Нагадую вам, брати, Євангеліє, якое я обвящав вам, і якое ви прийняли, і у яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвестив вам, коли тільки не дарма поверили. Бо спочатку я передав вам тое, що й сам прийняв, що Христос помер за наші грехи поводле Писання, что он был похованы и воскрес на третий день поводле Писания, и что з'явился Кифе, а потом 12, після з'явився больш чим 500 братам одночасово, больше з яких живе дагэтуль, а некоторые спочили. Потым з'явився Якубу, потым усім апостолам. Пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як недоношеному плоду. Бо я найменьший з апостолов і не варты називатися апостолом, покольки переслідував костел Божий. Але з ласкай Божай я стаў тым, чым ёсць, і ласка ягоная, дадзеная мне, не была дарэмнаю. Наадварот, я працаваў больш за ўсіх іх, ды і не я, а ласка Божая, што са мною. Таму ці я, ці яны, мы так прапаведваем, а вы так поверили. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Идите за мной, каже Пан, и я зроблю вас славцами людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час натовп тиснувся до Єзуса, каб слухати Слово Божие, а ён стаяў каля возера Генезарет. І убачив ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя для улову». Сымон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на тваё слово закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачалі рвацца іхнія сеткі. І ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за улову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім. А таксама Якуба і Яна, сыноў Забедея, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайце, дарагія браты і сёстры. І прошлая нядзеля, і гэта нядзеля нам яскрава гаворыць пра усе чытанні, нас павучаюць пра тое, што Божая ласка неабходная для збаўлення. Божая ласка неабходна для збаўлення. Это цікавыя словы. Узгадваем мімаволі словы з псальмаў: «Дарэмна вартаўнік вартуе горада, калі Бог не вартуе горада. Дарэмна будаўнік будуе дом, калі Бог не будуе дом. Дарэмнае вашае уставанне зрана і праца вашая
да поўначы, калі над гэтаю працаю нема Божага благаслаўлення. Нема Божага благаслаўлення. Гэта даволі цікавыя такія словы. Можа чалавек, калі так асоба не веруючы, то на гэта паглядзіць з такім ухмылкаю і скажа, што вось я тут працую і я буду працаваць, запрацую, і тут і без Бога магу запрацаваць. Дарагія браты і сёстры, можна запрацаваць і без Бога, многа грашэй, але ўсе яны пойдуць на марна. І не толькі на марна пойдуць, а нават супраць жыцця чалавека могуць пайсці, супраць яго роду могуць прайсці, калі за гэта чалавек не аддаў належную хвалу Пану Богу. Таксама бачым сёння святы Павел апостол у другім чытанні з паслання святого апостола Павла да Карынцянаў гаворыць пра Божую ласку, якая не ён дзейнічаў, ён як бы не бо я найменшы з апосталу і не варты называцца апосталаў, паколькі пераследаваў, але з ласкі Божай я стаў тым, чым ёсць, і ласка ягоная дадзена мне не была дарэмнаю, наадварот, я працаваў больш за ўсіх іх, ды і не я, а ласка Божая са мною, што са мною. Бачым, святы Павел апостол яскрава гаворыць, у чым справа была, у тых яго поспехах, які ён здзяйсняў, што Божая ласка. І таксама паказвае, што чалавек не павінен узганарыцца, што вось ён аж такі, што ў яго ўсё добра. Але дзякаваць Богу за ласку Божую, што Бог дае столькі міласэрнасці, аказвае столькі міласэрнасці для яго. Таксама і Євангеліє, у якім сёння Христос павучае людзей, бачым, натоўпы ціснуліся да Езуса, ён стаяў каля возера. Гэта, напэўна, было з раніцы, і там два чаўна, ён сеў, адзін човен, і павучаў з чаўна, павучаў людзей нябеснаму валадарству, сеў у човен Сымона Пятра. І з слоў Сымона Пятра мы бачылі, што вось Сымон Пётр, паглядзіце, вось цікавае такое здарэнне, якое адбылося. Сымон Пётр сказаў, я цэлую ноч працаваў і нічога не злавіў. І бачым, далей Сымон Пётр прабываў, чалавек, які цэлую ноч працаваў, слухаў словы Езуса Хрыста, дапамагаў яму ў чаўне, то есть кіраваў чаўном, быў пры ім, не ведаючы, драмаў чи не драмаў, гэта ўжо Евангелие не апісвае. Один раз толькі апісвае Евангелие про то, як Пётр і апостолы драмалі, як кажуць, засыналі, гэта калі Езус маліўся у садзе аліўным. Але тут бачым вось такую цікавую падзею, што Пётр слухае Божае Слово, слухае словы з вуснаў Езуса Хрыста, Божае Слово гэта. І калі скончыў гаворыць і сказаў Сымону, плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя для улову. Ну, мы по-рознаму гаворым пра глыбіню, ці на глыбіні заўсёды так, на тым месцы, дзе яшчэ з раніцы, ці там была рыба, ці не было рыбы, глыбіня звычайна сведчыла пра тое, што там менш за ўсё рыбы, на больш на мялчэйшым, з пункту бачення Євангелія, з пункту бачення той зямлі бывае. Але кажа Христос, ты завозь у такім месцы, дзе немагчыма злавіць рыбу, але ты закінь сетку. І бачым, што ён робіць Пётр. Ён закідае сетку, кажа і падкрэслівае, але на твоё слово закіну сеткі. Падкрэслівае, што гэта абсурднае, такое вось тут лавіць і тут гэта чыніць, але толькі на твоё слово закінуў сеткі. Бачым, што сталася. Сталася вялікі улоў, што Пётр пачаў махаць супольнікам, каб прыйшлі дапамагчы, і прыйшлі, напоўнілі два чаўны, і далей яны пакінулі ўсё, што злавілі, і пайшлі за Езусам. Таксама цікавая, так вось дзейнічае Божая ласка. Часамі дзейнічае Божая ласка насуперак нейкім помыслам і насуперак
рашэннем чалавека, дарагія браты і сёстры. Ну, падчас, як вы ведаеце, зараз мы стараемся быць на такіх душпастырскіх адведванняў, каб не толькі паблагаславіць дамы, але таксама каб памаліцца ў гэтым доме, каб таксама выпрасіць Божай ласкі для гэтага дома, у якім бываем. Ўсё ж такі, і не толькі малітва наша, а вельмі важная, як вось апостола Петра, але бачым слова Езуса Христа. Таксама малітва святара вельмі важная для кожнага дома нашага. І гэта добра, што запрашаеце, і гэта добра, што мы маем магчымасць і сустрэцца, і хоць троху паразмаўляць, хоць троху нейкую справу Божую узгадаць у тым ці іншым месцы. І вельмі часта так спатыкаемся троху з такой пасыўнасцю, асабліва дзяцей, асабліва моладзі, што тычыцца прыйсці да касцёла, паслухаць Божае Слова, папрасіць Божай ласкі. Напэўна, дзеці занятыя большасць тым, што ім цікавіць, бо яны дзеці. Але, дарагія браты і сёстры, напэўна, мы старэйшыя павінны ўжо трошачкі ўсведамляць адну глыбокую праўду. Бо калі мы самі не дамо прыклад дзецям у тым ці іншым справе, нават у тым, што сядзець у тэлефоне, нават набярэцеся сілы і адвагі, каб паказаць дзецям, што для вас гэта не настолькі важна, што для вас ёсць першыя неабходныя справы, і нават малітва, што пра малітву совсем забылі, уже забываемся, і я не ведаю, як через 10-20 год ці ўвогуле будуць ведаць, што ёсць такое слово малітва, а малітва гэта першае неабходнае ў адносінах з нашых з Панам Богам. Першае неабходнае, мы прагнем, каб выраслі дзеці, каб яны былі разумныя, каб яны былі здаровыя. Мы прагнем мудрасці для іх, ласкаў Божых для іх, але не просім гэтых ласкаў Божых у Пана Бога. Спадзяемся толькі на свае магчымасці, на ласку Божую неяк, ад ласкі Божай далёка стаім. А часамі здараецца, што чалавек гаворыць, вось не, я не хачу ў касцёл, бо вось не маю сэнса, не бачу неабходнасці. Напэўна, дарагія браты і сёстры, як мы ведаем, што вада тоже ёсць у паветры, і вада ёсць паўсюль, і мы можам бачыць, але калі хочам напіцца вады, то ідзем да колодца, ці да крана нейка, да таго крыніцы гэтай вады, і там мы набіраем воду, не бярэм яе з воздуха, хоць ведаем, што на воздуху ёсць і так далей. Ідзем да нейкай точкі. Таксама і ў нашых мы ведаем, што Бог ёсць усюды, але мы хочам прыйсці да касцёла, бо ведаем, што тут ёсць Бог у найсвяцейшым сакраменце, бо тут ёсць Бог, тут ёсць Бог, сапраўднае цела і кроў Бога нашага Езуса Христа. Поэтому мы приходим сюды, каб паяднацца з Панам Богом. Это адзінае месца, дзе мы можам з'яднацца з Богом. Мы можам чытаць Святое Пісанне і там, але Езус Христос сказаў, што дзе дваіх альбо траіх сабраліся ў імя маё, там я сярод іх. Як бы і Христос пацвярджае пра важнасць таго, што мы прыходзім сюда, бо мы паверылі Езусу Христу. Мы пахрысцілі нашых дзяцей, калісьці стаялі перад алтаром Божым і хрысцілі дзіцятка і гаварылі, што выхаваем гэтае дзіцятка ў духу веры і навучым выконваць Божыя запаведзі. Мы вучым дзяцей есці, мы вучым дзяцей, як правільна есці, як правільна піць, як правільна размаўляць. Мы вучым і пэўных слоў дзяцей, каб яны разумелі гэты свет. Мы вучым іх пэўных паводзінаў дзяцей, але калі гаворым пра веры, вырастуць, самі навучацца. Добра, хай бы самі навучыліся есці, як вырастуць, хай бы самі навучыліся, я не знаю, там фізікі, матэматыкі, як вырастуць, як захочуць, ці захочуць у школу пайсці, ці не захочуць. Троху так атрымоўваецца, бо ведаю, што ад дзяржавы у хвост получаць, калі дзеці ў школу хадзіць не будуць і дзяцей забяруць. Так трэба ісці, трэба, каб яны чытаць навучыліся. А ведаючы, што рэлігія, ніхто не будзе
кажуць, нейкай наганялкі не будзе за гэта. Это на сумленні чалавека, і вера ў Бога, гэта на сумленні чалавека. І збаўленне Бог нікога не прымушае, але Бог ясна гаворыць, што без Бога, як казалі нашы продкі, а не да парога, то трошачкі чалавек павінен неяк усвядомліваць, што паміма прымусу есть абавязкі, якія чалавек на сябе прымае. Паміма прымусу есть абавязкі, якія заложаныя ўнутры кожнага чалавека, дарагія браты і сёстры. І вось гэта як абавязак малітвы, як абавязак чытання Божага Слова, як абавязак удзельнічаць у святой імшы, як абавязак удзельнічаць у катэхезе, каб пазнаць Езуса Хрыста. А то мы тут паказваем сябе, што мы вось такія важныя, што вось такія ўсе... І толку з гэта. Рана или позна гэта красота пройдзе. Моладасць гэта такая хвароба, якая быстро праходзіць. Раз-два прыходзіць такі час, калі страшна ў люстэрка паглядзецца. Ну, можа, з аднаго боку, з другого боку, ну, што зробіш? Гэта жыццё такое. Чалавек прыгожы ў кожным узросце. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы повинны задуматься про усе такие справы вельми важные в нашем житті. А это справы нашей культуры, наших поводин, это справы наших традиций, это справы нашего того, кто мы есть на самой справе. Кто мы есть, что мы есть не только людьми, але что мы живем на этой земле. Это так само справа и веры нашей, культуры гэтай зямлі, традыцыі гэтай зямлі. Без гэтага немагчыма, бо мы застаемся тады пустышкамі, не толькі роботамі, можам сказаць, у нейкім сэнсе. Поэтому я вас вельмі прашу трошачкі і вас, тыя, хто прыходзіць да касцёла, задбаць пра веру, бо часамі прыходзіцца так, што і ходзяць да касцёла, а дзеці рот не раскрыюць, яны хоць і малыя, па 2-3 года, па 4 маюць, яны нават і малітваў не знаюць. Чаму не вучацца дзяцей малітвы? Просто прачытаць з дзецьмі «Ойче наш, Вітая Марія, хвала Айцу» один раз у вечар, это 5 хвілін, а дзеці запомняць гэта за 1 тыдзень, дзеці будуць ведаць усе малітвы, не трэба будзе іх вучыць, і не трэба будзе ім нешта так заставляць вывучыць гэтую малітву. Дарагія браты і сёстры, задумаемся, троху усвядомім, бо гэта вельмі важна для нас, для нашага чалавецтва, для нашага быцця тым, кім мы ёсць. І няхай Пан Бог нам у гэтым благаслаўляе. Амен. Пане Боже, заплаці. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божьего адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён для нас, людей, і для нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які промовляв праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Амин. Адораные надеи вечного життя, узнесем наши молитвы до Бога, який прагне щастя усіх людей.
Молимся за святый костел, каб он обвящал людям надею избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в інтенції члена оружия беззаганного зачаття Найсвятейшей Панни Марії, інтенції члена оружия Маті Божої Сутяшення. Просим про заступництво Найсвятейшей Панни Марії, оздоровлення хворих і сутяшальниці засмучених, для всіх хворих, які покутують фізично і духовно, потребних ласкав, каб яны могли зразуміць вартасць свайго цярпення і вытрываць у ахвярнай любові, єднаючися со збавцем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Божого благословения, заступництва Найсвятейшей Панны Марии, потребных ласк для Христины Володько, Ирины Шпаковской, для Татьяны Никончук. З нагоды дня их народжения Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Бога, каб Маті Божия выпросила необходные цноты для освячения, так само здоровья души и тела для Ганны Волчек. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божої ласки і оздоровлення для Дмитрія, який знаходиться в шпиталі. Даров Духа Святого для урачов Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божого володарства для померлых Ванды и Станислава Демьянка, Софьи Беланович, Ивана Жвырбли и Марии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молю всемогутного Бога, Духа Святого для тых людей, от кого залежит спынение воинов. Прошу Бога так само силы, моцы тым людям, несправедливо покруженным, несправедливо осудженным. Молюся за всіх наших ахвярадавців, прошу для їх Божого благословення і ласки, і молюся особливим чином за всі справи і нашої парафії, за справи кожної сім'ї у нашій парафії. Прошу Бога за всіх людей, з ким ми молимося під час колядних душпастерських відвідинів, і молюся за сьогоднішній день, за наступний тиждень, за сьогоднішню ніч. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы, учини, каб мы умели принять Твою допомогу и дяковать Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте, коли ласка. Что
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, а Ты створив хліб і вино, каб яны підтримлювали наше земное життя. Учини, каб яны стали для нас сакраментами, які дає життя вічне. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. За правди годна это и справедлива, слушна и збавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. И Он своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым життем. Своєю мукою знищив наші грехи. Повстанням з мертвих дав нам удел у житті вічним. А взиходячи до Тебе, Ойча, отчинив нам брами неба. Тому з анgelами святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ними, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Справди Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу сходал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего, нашого Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таямницю. Бо ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело моє, якое за вас буде видано».
Падобным чынам па вечері узяв келіх і падяку табе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христа, Сына Бога. Гэта великая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся у хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння в небо в шесті, чекаючи Його другого прийстя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы могли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принясе ўсяму свету с упокой и избавлением. Будь ласкавым отцовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугою Твоим, папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всех, кто в власти Твоей дышал з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа Пана нашего, праз якого дорвеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба
Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважая на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, подарить его супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, я Тебя решна себе, грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решна себе, грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя решна себе, грехи свету, одарила супокои. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, щоб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будьже прославлений, Иисус Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, хостини закрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хостини закрытый, Бога человек. Будьже прославленный, Иисус Богця наш, як ягнё покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, хостини закрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хостини закрытый, Бога человек. Будьже прославленный наш небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе,
Милосердний Боже, Ти дозволяєш нам споживати один хліб евхаристичний, пить з одного келиха. Просим Тебе, допоможи нам жить так, каб мы, з'єднані у Христе, с радостью служили справе збавлення свету, праз Христа Пана нашего. Амин. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов и пастах злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, А Ты, князю войска небесного, Отцею Божою, Скинь у пекла сатану, і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амин. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры, 10 лютого у понеділок успомин святой схолястики Панны, 11 лютого второк успомин Найсвятейшей Панны Марии з Люрд. Падчас святой мши на 18 годин свои обяцанні Маті Божией, обновляя ружа Маті Божией з Люрд. Этого второк мы молимся особливым чином за хворых у гэты день. 11 лютого перед вечерней святой мши отбудется штомесячное набожество у гонор слуги Божьего Айца Фабияна. Свои просьбы подяки можно опустить у скарбонку с реликвиарием Айца Фабияна. 14 лютого пятница свята святого Кирилла, мниха и Метода біскупа, опекунов Европы. Святая имша у столбцах кожный день у 9 и у 18, у суботу 9:19, у неделю, як заўсёды. У 9 часов у Ацеда и Жатерова, 11 столбцы, 13:00 у Новом Свержні и 18:00 у столбцах. Занятки по падрыхтоўцы до сакраменту конфирмации у суботу 18:00. Есть трансляция на Ютубе. Уже конфирмация пару тыдняў будзе, так, это будзе Велькі пост. Я шчыра дзякую за ваши ахвяраванні, якія вы складаеце на патрэбы касцёла нашага. Стараемся штосьці так, каб наперад ішло. Зараз троху Валера працуе ў Свержні, але мы для столбцаў ёсць магчымасць закупіць троху дуба, каб прадоўжыў на працу рэшчык. Ну, гэта такая праца не хуткая. Будем потихоньку выразаць вось гэты алтар с адной з другого боку, далей продолжать наши працы. Большасць прац наших ёсць на знешне, поза касцёлам, поэтому мы чакаем, якія сродкі ёсць, собираем, чакаем таксама лепшага надвор'я, каб магчы можна было нешта рабіць поза касцёлам. Дзякую вам за ваши ахвяраванні. Пастырскія наведванні на наступным тыдні. Ксёндз Кірыл у сераду наведае дамы 33, 34, 36, 39 по вуліцы Свердлова. У чацвер дамы нумер 1, 1А, 5, 7 по вуліцы Энгельса. У пятніцу дом номер 13 по вуліцы Энгельса. У суботу дамы номер 2, 4, 4А, 4, 6, 8 по вуліцы Энгельса. Домы номер 4, 5, 10 по улице Калинина, дом номер 11 по улице Царука. Ну, так, нормально. Я с свайго боку буду стараться побыть пастырскими наведваннями у понедельник по улице и завулку Магистральным, завулку Брестским, у уторок по улице і завулку Камарова, вуліцы Чарняхоўскага. У сераду наведаем дамы вёсцы Сцяцкі і Сцяцкі 2 ДУ4. У чацвер будзем на вуліцы Дружнай, Садовай і Вянецкай. У пятніцу вуліцы Будаўнікоў і Богдановича.
Перад наведваннем будуць тэлефанаваць, калі пра каго забыліся, калі ласка патэлефануйце, записвайцеся ў ларку ці ў вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. У ларку ёсць малітоўнік «Ойче наш», другі часопіс, нумар часопісу «Дыялог». Настольныя крыжыкі таксама ёсць, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Паважаныя, што тычыць калядных наведванняў. Першае, такое практычнае, калі ксёндз прыходзіць, то абавязкова, мы гаворым алтарык такі падрыхтаваць, дзе стаіць крыжык, дзе таксама запалена адна ці дзве свечкі, і абавязкова нейкае такое, стаканчык ці блюдзечка, чашачка з асвечанай вадою. Калі вада не асвечана, добра, што ў мяне інтуіцыя есть, я гляну на ваду, адразу адчуваю, чи свенчана, чи не свенчана. І пытаюся, вада свенчана, ці не, і стаіць маўчыць, вада не свенчана. Трэба пасвянціць. Поэтому я вас вельмі шчыра прашу не испытываць веру, інтуіцыю ксяндза, але прызнацца адразу, чи свенчаная, чи не свенчаная. І па-першае, па-другое, таксама прашу, далей, там, дзе хто каго будзе павучаць, чтобы ўсё было падрыхтаванае. Ладно, ўжо свечку запаліць, як ксёндз прыйдзе, але ўсё на стале, каб было падрыхтавана, каб прыйсці спакойна памаліцца. Калі ёсць якія пытанні, калі ласка, ахвотна адкажу на пытанні, хоць там хвілінку, калі трэба будзе затрымацца, затрымаемся. І, напэўна, калі мы ўжо не адмянілі, кажуць, не адмянілі наведванне, значыць, наведванне адбудзецца, настойчыва чакаць ксяндза, бо бывае, часамі дзесь затрымаецца ксёндз троху даўжэй, дзе як. І я вельмі шчыра прашу, я ведаю, што мы людзі гасцінныя, і вельмі ўсё добра, але мне хацелася бы наведаць, ні тых ні чаёў, ніякіх такіх пачастункаў я бы, вельмі мне не хацелася. Знаеце, гэта не толькі, што хочацца пачаставаць, а гэта і час, а другое, і для майго здароўя таксама не вельмі карысна многа на ноч, это самі разумееце. Поэтому я, успрыміце гэта як так трошачкі, так і нармальна, звычайна, пасядзім, пагаворым. І гэта было бы вельмі добра, Вось гэта, што тычыць калядных наведванняў. І прашу таксама, як ёсць пытанні, асабліва падчас калядных наведванняў. Вы ведаеце, у нас пытанне ўзнікаюць, што да касцёла не ходзяць, шлюбу няма, разведзеныя ці што, ці іншае такое. Нам Пан Бог даў такую ласку вельку, у нас ксёндз Кірыл, ён троху там прыхварэў, можа так, маю надзею, ён з серады, можа да серады неяк троху так, можа, выздаравее, маю такую надзею. Поэтому ён яшчэ быў калісьці кіраўніком архідыяцэзіяльнага суда. Вось таксама зараз з'яўляецца суддзёй звычайным. Это у нас так праз пэўны перыяд, адзін раз гэта там дэлегуецца так, на некалькі гадоў. Поэтому, калі ласка, я вас вельмі прашу, скарыстайце з гэтай магчымасці, што ўсё пад бокам. Не трэба у Мінск ехаць і кагосьці шукаць. Тыя, асабліва, хто разведзены і гаворыць, у нас, вы ведаеце, развод есть, але не можна другі раз выйсці замуж ці жаніцца. Калі чалавек развёўся, то развёўся, але ўжо другі раз, як Христос сказаў, то нельга. Але пытанне заўсёды стаіць толькі ў гэтым, ці гэта было добравольна і свядома зроблена ўсё, ці важны той шлюб першы быў. Вось у чым справа, ці важны быў шлюб, гэтае пытанне, ці было добравольна чалавекам зроблена гэта, ці ўсведамляў ён, ці ўсё было ясна, калі заключаў, калі, кажуць, прысягаў, браў шлюб, як мы гаворым больш. У вянчанні у нас няма вянчання. Вянчанне гэта ў цэркві. У іх там вянец, трымаюць карону над галавою
і гэта вянчанне, іх вянец, да, корона. А тоже шлюб складаюць, так яны баяцца шлюб гаварыць, бо католікі гавораць шлюб. Ну, поэтому... А шлюб что такое? Шлюб гэта прысяга, шлюбаваць, прысягаць, так? Зразумелі? Муж жонцы прысягае, жонка мужу прысягае. Вось, ксёндз благословляе. І калі мы яшчэ не готовы, бывае такое, знаете, уже живут 20 год, расписанные, а без Божьего благословения мы яшчэ не готовы. Что значит не готовы? Поважаныя, я вам хочу, каб вы зразумелі, шлюб ужо важны, як пайшлі ў ЗАГС. Ужо важны. Ужо, калі развяліся, ужо трэба ў біскупа дазвол спецыяльны прасіць, троху прасцей. А без благословения живут, ну, без благословения живут Божьего, ну, живут без Божьего благословения, они до споведи, они до коммунии, это першее. То есть, треба пытание вырашить до конца. Другое, вы повинны памятать, что, ну, есть такое выражение, силою мы никого не тянем у католики и у верующие. Только дай магчимость тому, кто верит, пойти до костела. Поблагословлю, не хочешь быть верующим, будь неверующим, будь хоть, я не знаю, кем-нибудь, кем хочешь. Хочешь быть, будь православным, чи атеистом православным, чи верующим православным. Кем хочешь будь. Як не хочешь ты ходить, не ходи, тебя никто не просит. Никто перед тобой не будет там падать. Перед Иисусом Христом потом откажет, другие той ці інший чоловік. Перед Христом откаже, чому ти не хотів, чому ти не это, як признає Христа. Поэтому вот такое питание. Ясно и коротко ставить. Только шлях до збавлення тому, хто хоче бути збавлений. Я вас вельми щиро прошу. Ось на гэта удзяліце увагу, калі там где-то что, каб не было ніякіх непаразумений, ніякіх незразумелых спраў. Конечно, поэтому это такая справа чисто техничная, как мы ведали. А зараз примите Божие благословление. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фамильяне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Фамильяне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Фамильяне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугаў Твоих, якія побожным евангельским жыццём и отданным служением поширали сярод братоў и сестер познание імя Твоего святого, обвяшчаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амин. Иисус пришел с бережья, за собою, и Он
покликав дорогу, каб люди чули слов Божих правду. О, Єзу, на мене ти споглянув, з твоїх уснав я почув своє ім'я. Сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов. Ты моих рук потребуешь, крови поту и щирого сердца, незломной веры, моей отваги. О, Єзу, на мене ти споглянув, з твоїх уснав я почув своє ім'я. Сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов. Золото, сребра не маю, али руки готовы до працы, и маю сердце, что хоча правды. О, Єзу, на мене ти споглянув, з твоїх уснав я почув своє ім'я. Сети лодку я на березе кину, как с тобою распочать новый лов.